Хвала Христу католикам. Мои дорогие, я хотел бы распочать свою коротенькую промову, не будзе проповеди, бо я уже сегодня у костёле столько наговорился. Я хотел бы подяковать Жанне Викторовне и моладзі, которые нечто у сегодняшнее такое великое свято организовали, по крайней мере, что им за это захотелось, и сапраўды вытягнули вас и нас с дома. Бо мы сучасные такие настолько домашние стали, компьютеры, телевизоры, интернет, что мы забываем про такую нормальную людскую супольность. Поэтому хотел бы подяковать моладзі, которые организовали такую святочную программу. Ведаеце, на працягу веков сапраўды хрысціянскае перажыванне урачыстасці Божага нараджэння набірала таксама розных традыцый. Штосьці, можа, нават і з паганскага бралася, штосьці тварылася такім народным чынам. Што добрае і людское назаўсёды таксама радуе вока і цешыць сэрца. І дзякуй Богу, што сапраўды нашыя продкі умелі арганізаваць гэтае свята. Нам, можа, нават сучасным трэба некаторым рэчам павучыцца. Але, мае даражэнькія, на самой справе сёння Божае нараджэнне. Нараджэнне Божага Сына. І гэта не толькі казачнае і святочнае свята. Як кажа папа Францішак, гэта перадусім святая таямніца. Таямніца прыйсця Бога ў свет, з которой мы ўсе будзем напрыканцы гісторыі асуджаныя з любові. Таму дазвольце, мы з нашай моладзі парафіяльнай трошкі унясём такога духа малітоўнага, заспяваем вам калядкі. І хочу вас яшчэ раз павіншаваць з гэтым сапраўды цудоўным святам Божай любові. Пажадаць усім жыхарам глыбокага і глыбоччыны, каб мы, хрысціяне, якія жывём на гэтай зямлі, сапраўды адкрылі сэнс гэтай святой таямніцы уцелаўлення Бога. Дзякуй вам вялікі, каб не марозіць вас. Аддаю цяпер голас нашай моладзі, якая хоча вас павіншаваць такім святочным спевам. Дзякуй вялікі вам.
серце ти своє очині, і туди Христа запроси, хай я всякий у житті, народиться Месія. Серце ти своє очині, і туди Христа запроси, хай я всякий у житті, народиться Месія. Серце ти своє очині, і туди Христа запроси, хай я всякий у житті, народиться Месія, народиться Месія.